Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У ефір новини час мясцовый и галоўнае сёння. И помнит мир спасенный. 9 мая ля братской могилы по улице Дроздовича отбылся митинг «Реквием», присвяченный 75-годию перамоги у Великой Отчинной войне. Медали пераможцам. Юбилейные узнагароды адпаведным указом президента краины присуджаются и уручаются ветеранам Великой Отчинной войны и вязням фашистских концлагеров. Их подвиг бескаштоўны. Напярэдадні 9 мая ветеранов павіншавалі прадстаўнікі улады. И помнит мир спасенный. 9 мая ля братской могилы по улице Дроздовича отбылся митинг «Реквием», присвяченный 75-годию перамоги у Великой Отчинной войне. Правда, святочную программу в связи с эпидемиологичной ситуацией пришлось скорректовать. Тему протягне наш корреспондент. Война адышла ў мінулае, стала сторонкой гісторыі. А святам 9 мая мы абавязаны мільёнам людзей, салдатам і афіцэрам, работнікам тыла, блакаднікам Ленінграда і вязням канцлагераў, якія не скарыліся ворагу, а ўсталі на абарону сваёй радзімы і, не шкадуючы жыццю, змагаліся за яе будучае. Штогод маладзечанцы збіраюцца ля абеліска на братскай магіле савецкіх воінаў, партызан, партыйных і савецкіх работнікаў, каб выразіць сваю ўдзячнасць пакаленню салдат-пераможцаў, ускласці кветки и поклониться загинувшим. Каждую семью Беларуси затронула та война, которая была в 1941-1945 году. И сегодня все поколения вспоминают своих отцов, дедов, прадедов. Сегодня оно, чувство такое, в принципе, праздничное, потому что это все-таки День Победы. День Победы, когда наши ветераны подарили нам свободу, подарили нам мирное небо над головой. Это, наверное, самое важное в жизни человека, что может быть. Вечны агонь, хвіліна маўчання, жывыя кветкі і вянкі ад кіраўніцтва Маладзечанскага района, Савета ветэранаў і моладзі, дэпутатаў, грамадскіх арганізацый і аб'яднанняў. І сёння ўсе мы, хто сустракае гэта свята пад мірным небам, ганарымся мужнасцю і адвагай пераможцаў. Дзякуем за вялікі дар, свабоду і незалежнасць Беларусі. Эта победа завоевана очень сильной и очень жестокой войне и ценою каждого третьего белоруса. И сегодня хочется пожелать нам всем того же стержня, неизгибаемого мужества, храбрости, мудрости, которая есть у наших ветеранов. Прошли годы, десятилетия, но в памяти навеки останутся примеры мужества и отваги героев Великой Отечественной войны, наших дедов и прадедов, тех, кто шел на пули, мины, бомбы, тех, кто ковал победу в тылу врага над фашизмом. Таксама ва ўсіх праваслаўных храмах 9 мая узносіліся малітвы за воінаў на поле брані за веру і Отечества жизнь положивших. Між іншым, і галоўнае свята хрысціян Пасха у маі 1945-го выпала на дзень Георгія Победоносца 6 мая і такім чынам папярэднічала святу перамогі. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Памяць праз гады. Сёлетнія мерапрыемствы ў нашым рэгіёне ў гонар 75-годдзя перамогі былі не такімі масавымі і шматлюднымі, як раней у сувязі з эпідсітуацыяй. Але многія гараджане, дарослыя, моладзь і напярэдадні свята непасрэдна ў дзень 9 мая прыходзілі з кветкамі да помнікаў і абеліскаў. У думках выказвалі словы ўдзячнасці усім вядомым і невядомым салдатам той вайны. Я привела сюда внучку, чтобы почтить память воинов, которые погибли во время Великой Отечественной войны. Свае ўспаміны пра вайну і ў Станіслава Іосіфавіча Саевіча, якому 93 гады. Калі фашысты напалі на Савецкі Саюз, ён быў падлеткам са звычайнай сям'і сялян з суседняга Воложынскага района. Зараз жыве ў дачкі ў Маладзечна. Падчас вогненнага ліхалецця іх сям'я дапамагала партызанам. Перадавалі ў атрад прадукты і сельгазжывёлу. А пасля вайны Саевічы разам з астатнімі пачалі будаваць і новае жыццё. Медалі пераможцам. Юбілейныя ўзнагароды адпаведным указам прэзідэнта краіны прысуджаюцца і ўручаюцца ветэранам Великой Отчинной войны, вязням фашысцкіх канцлагераў і гетта, а таксама военнослужачым, работнікам дзяржорганаў, які ўнеслі значны ўклад у патрыятычнае выхаванне моладзі і ўвекавечванне памяці загінулых.
Памятны медаль і падарунак напярэдадні 9 мая атрымаў і былы салдат Михаил Уладзімірович Саўчанка. Свой баявы шлях ён пачаў у 1944 годзе, ваяваў у пяхоце за мужнасць і адвагу, мае шэраг баявых узнагарод. Радасны дзень перамогі сустрэў у Кёнигсбергу. Крикнул: «Ура!» Крик такой, шум, смотрю, стреляет. Ну, уже началось обратно, думаю. Выходит, бегу. Как война кончилась. Ну, все тогда, знаете, со слезами, кто як мог. Вот, интересно было, так говорите, что никто ничего не знал. Ведь друг раз. А еще там последний бой был этого Пылау. Вот. Там это, знаешь, у моды сбросили их. Вот. А потом нас уже как бросили в Калининград. И в Калининграде они уже нам кайнули. Іх подзвіг бескаштоўны. Напярэдадні 9 мая ветэрану павіншавалі прадстаўнікі ўлады. Кіраўнік Маладзечынскага райвыканкама Юрый Горлаў і ваенны камісар ваеннага камісарыята Маладзечынскага і Валожынскага раёнаў палкоўнік Александр Матецкі уручылі ветэранам юбілейныя медалі, прымеркаваны да 75-й гадавіны Вялікай перамогі. Кветкі віншавання атрымаў былы разведчык Александр Аўдзеў. Ветэрану 95 гадоў, ён мае мноства ўзнагарод, сярод якіх ордэн айчыннай вайны. Наши ветераны с огромным удовольствием встречают нас, с огромным удовольствием провожают нас. И видно, наверное, тоже какое-то чувство переживания. И ветераны об этом говорят, что очень большое внимание уделяется нами, простыми людьми, местными органами власти, именно к ветеранам. Потому что мы не забываем, мы никогда не забудем то, что было раньше. Мы говорим большие слова благодарности нашим ветеранам, то, что они подарили свободу и мир нашим родителям, нам, нашим детям, то есть многим поколениям. И это мы будем всегда ценить, всегда будем помнить. И сегодня мы говорили это каждому ветерану. Гэты год стаў асаблівым, але, на жаль, не толькі па прычыне юбілейнай даты. Не было доўгіх размоў з пераможцамі. Ветэранаў нельга было абняць, але з захаваннем неабходных правіл бяспекі можна было выказаць словы падзякі і павагі, яшчэ раз пакланіцца бессмяротнаму подзвігу. Пад вокнамі ветэранаў прагучалі віншаванні музычныя кампазіцыі ваенных гадоў. Аркестр воінскай часці выканаў добра вядомыя сталаму пакаленню мелодыі, сярод якіх майскі вальс і дзень перамогі. Незвычайны фармат расчуліў ветэранаў. Яны усміхаліся і дзякавалі за увагу. У Беларусі няма сям'і, якую б не закранулі страшныя ваенныя падзеі. Сіла і моц духа, барацьба за справядлівасць і радзіму дапамаглі нашым продкам стаць пераможцамі. Прадстаўнікі ўлады наведалі блакадніцу Элеанору Хаткевіч і партызанку Алену Галаван, у якой ад рук фашыстаў пацярпела ўся сям'я. Мама моя, вот ее фотография была связной и раненая была. И наша семья была партизанская. Мамины 5 братьев воевали, отец мой был вывезен в Германию. Наш дом бомбили, и мою сестру убили, и маму ранили. И сожгли все тогда, и мы пошли в партизаны. В наше время очень важно помнить свою историю и тех людей, которые подарили нам этот мир. А еще важнее сегодня, когда многие пытаются переписать историю, передать нашим детям, нашему молодому поколению всю правду о той страшной войне, которую мы знаем из уст тех людей, которые действительно воевали. Это наши отцы, деды, прадеды, которые прошли все эти ужасы войны и в своих воспоминаниях, рассказах оставили нам эту память. И проводя сегодня эту акцию, мы благодарим всех ветеранов, и живущих, и тех, которых уже с нами нет, за эту победу, за то, что над нами сегодня мирное небо. И, конечно, склоняем свои головы, преклоняемся перед ними и надеемся, что сумеем сохранить этот мир на долгие годы. У Маладзечынскім раёне пражывае 39 ветэранаў. Падарункі, а самае галоўнае, увагу атрымае кожны з іх, запэўнілі прадстаўнікі райвыканкама. Да віншаванняў далучыліся арганізацыі і аб'яднанні, якія падтрымліваюць удзельнікаў вайны. Федэрацыя прафсаюзаў, Савет ветэранаў, Белая Русь, а таксама Фонд міру. Некаторыя героі заваявалі і адстаялі перамогу цаной свайго жыцця. Іх таксама ўспомнілі падчас віншаванняў. Они умирали, проявляя этот патриотизм,
они проявляли большую солидарность друг с другом. Если мы зайдем на нашу братскую могилу, которая находится за театром Батлейка, там находится более 40 человек, имеющих разные национальности. То есть война объединила всех людей во имя победы, во имя процветания и сегодня во имя демократии и мира на земле. Потому что мы иногда недооцениваем роль мира, но только в мирное время можно созидать, можно любить, творить, делать что-то хорошее, созидательное, интересное и нужное всем нам людям. Ветэранаў ад раённага савета дэпутатаў павіншаваў старшыня Андрэй Паўкшта. Назіралі за гэтым удзельнікі вайны з вокнаў і балконаў. Мы чтим и будем помнить всегда то, что вы сделали для нашего государства, для нас в частности, что мы живем под мирным небом. У гонар ветэранаў да дня перамогі дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людміла Кананович, кіраўнікі грамадскіх арганізацый віншавалі ветэранаў Вялікай Айчыннай. Падрабязнасці ў рэпартажы Аллы Маркелавай. Звонны калектыў з народнага духавога аркестра маладзечанскага музычнага каледжа імя Агінскага і дзіцячай школы мастацтваў горада вядомымі мелодыямі ваенных год віталі тых, хто памятае гады вогненнага ліхалецця. Для іх і іх родных гэты канцэрт сапраўды стаў дзіўным святам памяці. Подготовка всегда у нас проходит, скажем, круглый год. Вот, это весенний праздник, и к нему мы готовимся с начала учебного года, с начала сезона. Вот, все время у нас проводится концерт большой вместе с солистами, вокалистами. Вот, поэтому это для нас всегда почетно, и всегда у нас это есть. Першы музычны падарунак ад аркестра атрымала Алла Васильевна Хубаева, якая працавала на прыфрантавой чыгунцы. Ва ўмовах самаізаляцыі уручыць падарункі, кветкі і паштоўкі і асабіста павіншаваць кожнага з удзельнікаў вайны даволі праблематычна, але выйсці ў кожным выпадку знаходзілі, стараючыся напрамую не кантактаваць з героямі дня. Удзельніца вайны Анастасія Тимофеевна Грашченко выказала свае пажаданні маладзечанцам і падзякавала за ўвагу. Спасибо, с Днем Победы! Жыхары дамоў актыўна падтрымлівалі артыстаў, паказвалі фотаздымкі ветэранаў, іх узнагароды, калі апошнія не маглі падысці да акна. А для інваліда вайны Петра Кірылавіча Гапанчука яго родныя папрасілі музыкантаў выканаць вальс «Асенні сон», што і было зроблена з задавальненнем. Наших ветеранов уже жизнь исчисляется не годами, не месяцами, а даже уже идет счет на дни. Поэтому еще раз нам очень важно было сегодня встретиться с ними, сыграть вот такой хороший марш победы, потому что для них, наверное, это очень важная, такая важная композиция. И видя вот эти вот в окнах их родственников, видя ветеранов, их глаза, у самих тоже слезы на глазах, но слезы радости, что они еще вместе с нами. На жаль, з кожным годам тых, хто перажыў жахі вайны, хто набліжаў для нас перамогу, становіцца ўсё менш і менш. Нашы ветэраны, як у вядомай песні пра белых жураўлёў, пакідаюць гэты свет. А яшчэ пакідаюць нам у спадчыну памяць, мірны дзень, светлы май і песні ваенных часоў. Песні, якія дапамагалі жыць і перамагаць. Алла Маркелава, Іван Бялкоў, МКТВ. Не пакідайце дзяцей адных. Под такой назвай з 11 мая па 1 чэрвеня ў Маладзечанскім раёне пройдзе прафілактычная акцыя, прымеркаваная да міжнароднага дня сям'і і дня абароны дзяцей. У чарговы раз работнікі МНС прыцягваюць увагу грамадскасці да праблемы дзіцячага свавольства з агнём і гібелі дзяцей на пажарах. Мэта акцыі знізіць колькасць надзвычайных сітуацый з удзелам дзяцей у побыце на вуліцы, грамадскіх месцах на вадаёме. Акцыя ўжо традыцыйная, але ў гэты раз яе фармат будзе дыстанцыйным. Каб акцыя
Акцыя была цікавай, карыснай кожнаму. Запланаваны мерапрыемствы як для бацькоў, так і для падрастаючага пакалення. Для маладых мам шматдзетных бацькоў будуць арганізаваныя урокі бяспекі ў онлайн-рэжыме. У некаторых установах адукацыі школьнікі возьмуць удзел у конкурсе «Я паўратавальнікі пайшоў». МНС нагадвае, што год дзеці становяцца мімавольнымі удзельнікамі падзей, пры якіх атрымліваюць рознага роду траўмы. Цікаўнасць, фізічная актыўнасць, адсутнасць ведаў жыццёвага вопыту і бацькоўскага кантролю – асноўныя складнікі надзвычайных сітуацый з удзелам малалетніх. Свая кватэра ў сталіцы па цане платы за здымную. Найбуйнейшы забудоўшчык краіны выступіў з унікальнай прапановай. Жыллё можна купіць у працяглую растэрміноўку без першага ўнёску. Такога няма нідзе ў свеце. У комплексе Мінск-Мір растэрміноўка да 10 гадоў. Гэта 120 плацяжоў, якія цалкам па сілах беларускім сем'ям. У растэрміноўку кватэры прадаюцца ў многіх дамах. Забудоўшчык інвеставаў у комплекс больш за 100 мільёнаў еўра. Гэта і дазволіла прадаваць жыллё на унікальных умовах. Много домов и много квартир по акции. Надо выбирать и покупать. Разная этажность, локация, но все рядом. Потому что это Минск-Мир, новый комплекс в столице, который стал районом и претендует на звание нового центра города. Премиальные дома, закрытые дворы и новый стандарт жизни. Комплекс – это не только жилье. Много коммерческих помещений, своя атмосфера с магазинами и кафе, велопарковки, спортивные площадки с тренажерами. И здесь построят новый ФОК. Каждый квартал продумывается до мелочей. В каждом предусмотрены детские сады, обязательно с бассейнами или школы. Например, в квартале Южная Европа будет построен детский сад с бассейном. Здесь также будут открыты магазины, аптеки, помещения для физкультурно-оздоровительных занятий и кафе. Школы в соседних кварталах, квартиры в домах площадью от 43 до 72 квадратов. А квартал Азия – это юго-западная часть застройки, расположенная вдоль улицы Кижеватова. С восточной стороны – новый городской парк. Рядом детский сад с бассейном, а в соседнем квартале сразу 2 школы, спортгородок и стадион. Акция «Покупайте сейчас, платите потом» позволяет приобрести любую понравившуюся квартиру в этих домах в рассрочку до 10 лет без первого взноса. Это достаточный срок, чтобы постепенно выплатить всю стоимость, не прибегая к кредитам и не выплачивая проценты. Немаловажно, что платите за свою квартиру, а не арендную. Плюсы, то, что рассрочка, то, что сразу не надо вся сумма. Потихоньку можно выплатить. Дома современные, такие, более красивые. Сыну купила на Бельского, сама вступила сюда в строительство. Меня устроила цена и то, что быстро очень построили. Ну и хороший район, и к вокзалу близко, и к детям доехать хорошо на метро будет. Первый квартал комплекса Emirates Luxe практически завершен, и его уже можно оценивать. Уже завершены работы в торговом центре, который разместился внутри квартала, и совсем скоро он примет первых покупателей. Акции в комплексе суммируются, а можно получить максимальную выгоду. Например, те, кто внесет 30% стоимости квартиры при покупке в рассрочку, получат платежные каникулы. Это отсрочка по ежемесячным платежам на 6 месяцев. А если половину стоимости, еще и дополнительную скидку. В комплексе действует акция минус 10% на все дома квартала Северная Америка. При покупке здесь квартиры ее цена, указанная на сайте застройщика, уменьшается ровно на 10%. Если забронировать и купить онлайн, через сайт застройщика дополнительная выгода 4000 рублей. Комплекс Минск-Мир в представлении не нуждается. Район, который строится как город в городе. Вся необходимая инфраструктура. 2 станции метро новой линии, городской парк. Идет активное строительство международного финансового центра, 1000 новых рабочих мест и инвестиции со всего мира. И если покупать новую квартиру, то именно здесь. Новый стандарт столичной жизни – это Минск-Мир. Город в городе. На гэтым выпуск завершаны. Кім будзе надвор'е, даведаецеся адразу пасля кароткай рэкламы. А я з вамі развітваюся, жадаю вам толькі добрых навін і моцнага здароўя. Да сустрэчы!